Луконіца – гэта вёска Зельвінскага района Гродзенскай вобласці Беларусь. Асноўнай славутасцю і выбітнасцю вёскі Луконіца з'яўляецца касцёл святога Міхала Арханёла. Гэты старадаўні храм быў узведзены з цэглы і каменя ў 1782 годзе. Архітэктурны стыль касцёла ў вёсцы Луконіца – гэта позняя барока. Акрамя самога храма, у архітэктурны ансамбль касцёла ў вёсцы Луконіца уваходзіць вежа-званіца, якая таксама, як і храм, была пабудавана ў 18 стагоддзі. Тэрыторыя вакол касцёла акружаная агароджай з натуральнага каменя. Храм святога Міхала Арханёла, званіца і агароджа выдатна дапаўняюць адзін аднаго і фармуюць у вёсцы Луконіца вельмі маляўнічы архітэктурны комплекс, які варты увагі турыстаў і падарожнікаў. На бягучы момант касцёл святога Міхала Арханёла ў вёсцы Луконіца знаходзіцца ў добрым стане, з'яўляецца дзеючым храмам, важным помнікам гісторыі культуры 18 стагоддзя і каштоўнай славутасцю і выбітнасцю Беларусі. Варта таксама адзначыць, што зусім побач з касцёлам, за ім, на мясцовых могілках захаваліся руіны капліцы-пахавальні. Першапачаткова дадзеная капліца-пахавальня была пабудаваная ў 19 стагоддзі. Гэтая невялікая славутасць вёскі Луконіца таксама можа быць цікавая некаторым турыстам і падарожнікам.